Сямейная рэліквія працавітай і таленавітай сялянкі з няпростым лёсам Матроны Маркевіч набыла статус рэліквіі ўсяго беларускага народа. Я, падубец Тимофей, з'яўляюся прапраўнукам Матроны Сергеевны Маркевіч па бацькоўскай лініі. Мой прапрадзед Сцяпан Кацыр быў родным старэйшым братам Матроны. Ты простую сялянкою была, Матрона тебе маці наракла і навучыла працавітай быць і ўсёй душой зямлю сваю любіць. Імя тваё нам збераглі вякі, ты ткала, вышывала ручнікі, узорам дзіўным славіла зямлю і сенечыну родную сваю. Душа ўвесь час імкнулася да зор, калі ты вышывала свой узор, арнамент той, што ўпрыгожыў сцяг. Наперадзе жыцця быў светлы шлях. Не ведала, не думала тады, што праз такія доўгія гады пакінеш свет у памяці людской і чыстае святло душы сваёй. У сяне у парку помнік, родны край, стаіць у сцюжу і ў зялёны май, стаіць у яркай сонечнай красе, каб пра цябе мы помнілі ўсе, каб сваім сэрцам зразумець маглі. Маркевіч, гонар сенінскай зямлі. Няхай жыве ў вяках імя тваё, і ў небе зоркай свеціцца яно. У 1951 годзе родны брат Матроны Маркевіч, прафесар Міхаіл Кацыр, атрымаў заданне прэзідэнта Акадэміі навук. Знайсці для новага сцяга Беларусі знакавую дэталь. Міхаіл Сергеевич унёс арыгінальную прапанову. На сцягу павінен з'явіцца арнамент. Пачалася вялікая даследчая праца. У даваенным архіве знайшлі эскіз арнаментальнага ўзору «Узыходзячае сонца», вышытага на ручніку Матроны Маркевіч. Ромб увасабляе жаночы пачатак, ідэю урадлівасці зямлі, а таксама магічную сілу працы. Узор нашага сцяга – гэта ідэя дабра, надзей на лепшае, пажаданне урадлівасці і будучага росквіту. На сядзібе, дзе нарадзілася Матрона Сергеевна Маркевіч, Кацыр, у вёсцы Клімовіча, устаноўлена памятная дошка, якую зрабіў мой тата. Спадчына, пакінутая майстрыхай, гэта жывая сувязь з мінулым, напамін пра тое, што сапраўдная прыгажосць і сіла нараджаюцца з любові да сваёй справы і сваёй зямлі.